Белшина и футбольный клуб «Минск». Благодарим вас за то, что вы пришли сегодня на наш стадион и желаем вам получить удовольствие от игры. Мы с нетерпением ждем начала матча, который пройдет в духе честной и бескомпромиссной игры, и желаем удачи командам. Помните, что в футболе нет места расизму. Главные тренеры определили следующие стартовые составы. Команда «Футбольный клуб Минск». Номер 37 Матвей Сухаренко. Номер 3 Артем Сокол. Номер 4 Руслан Ходоркевич. Номер 6 Феликс Кристанваль Абена Отту. Номер 8 Арсений Мигдаленок. Номер 13 Илья Алексеевич. Номер 14 Эмир Эрнисов. Номер 19 Константин Кучинский. Номер 29 Илья Дубинец. Номер 80 Александр Ксенофонтов. Номер 88 Абдул Жарджу Кавия. Запасные игроки. Номер 30 Александр Гутов. Номер 2 Валентин Дегтиевский. Номер 15 Яцкевич Владислав. Номер 18 Дмитрий Морозов. Номер 20 Прохор Шеремет. Номер 22 Александр Макарсин. Номер 24 Станислав Матусевич. Номер 32 Владислав Малютин. Номер 33 Константин Малицкий. Номер 77 Дмитрий Осипенко. Главный тренер Артем Челядинский. Футбольный клуб «Белшина». Номер 31 Павел Решивалко. Номер 2 Никита Никоноров. Номер 4 Владислав Солонович. Номер 6 Даниил Лазарев. Номер 8 Владислав Русенчик. Номер 10 Юрий Козлов. Номер 11 Тимур Галимзянов. Номер 14 Владислав Давыдов. Номер 17 Илья Вихаров. Номер 21 Никита Голуб. Номер 44 Семен Шестиловский. Запасные игроки. Номер 25 Абдухалик Махмудов. Номер 3 Александр Кучинский. Номер 5 Павел Селезнев. Номер 7 Арсений Очаповский. Номер 9 Александр Шведчиков. Номер 15 Кирилл Малый. Номер 18 Никита Некрасов. Номер 19 Никита Соколовский. Номер 66 Кирилл Полотников. Номер 77 Владислав Ковалев. Исполняющий обязанности главного тренера Александр Володьков. На сегодняшней игре работает судейская бригада в составе: судья поля Евгений Асинович Копищин, помощники судьи Виктор Панин Жодина и Евгений Климович Держинский, резервный судья Андрей Дегтяренко Бобруйский, инспектор матча Василий Калиновский Минск, делегат матча Игорь Белов Минск.
Сябры, шчыра вітаю вас з слаўнага горада Бобруйск, дзе распачынаецца стадыя 1/8 фінала БТРа Кубка Беларусі, і у гэтым матчы мясцовая Белшына прымае футбольны клуб Мінск. Бачыце вы, што ўжо тут на футбольным полі, на газоне гэтага вельмі прыгожага, ўжо можа быць дзесьці і стараватага, аднак пры гэтым шмат што пабачыўшага стадыёна, каманды, суддзі, і спякотна сёння ў Бобруйску. Так што я спадзяюся, такі самы футбол, такі ж гарачы нам прадэманструюць падначальныя Александра Валацько і Артёма Чалядзінскага. Гімн Рэспублікі Беларусь зараз паслухаем, ну а потым працягнем эфір. На мінулым тыдні мінулася 1/16 фінала розыгрыша Кубка краіны, ну і у яе выніку і Белшына, і Мінск трапілі вось у наступны раунд, што называецца. Мінск пераадолеў бар'ер у выглядзе Смаргоні. Ну, там такая сапраўдная галявая перастрэлка была, 4-3, падначальная Чалядзінскага перамогу ўсё ж такі захавалі на стадыёне юнацтва ў Смаргоні. Но што датычыцца Белшыны, гэтая каманда, ну, нават не павернецца язык, ведаеце, сказаць, што змагалася з прадстаўніком другой лігі Вікторыі з Марынай Горкі. 8-1 упэўненая перамога Белшыны. Ну і што ж, давайце да складаў з арбітраў распачну. Яўген Ясіновіч з Мінскага раёна, галоўны на полі. Дапамогуць яму Віктар Фамін з Жодзіна і Яўген Клімовіч з Дзяржынска. Чвёрты арбітр бабруйчанін Андрэй Дзегцярэнка, інспектор Васіль Каліноўскі, дэлегат Федэрацыі футбола Беларусі Ігар Бялоў. Яны абодва з беларускай сталіцы. Ну што ж, Белшына. У варотах па 31-м нумарам Павел Прышывалка. Мікіта Міканораў, нумар 2, 4-й капітан каманды Владзіслаў Салановіч, 6-й Даніл Лазараў, ён сёння дэбютуе за Белшыну, 8-й Владзіслаў Русенчык, 10-й Юрый Козлов, 11-й Тимур Галімзянаў, 14-й Владзіслаў Давыдаў, 17-й Ілля Віхроў, 21-й Мікіта Голуб і 44-й нумар у Сямёна Шасцілоўскага. Выконвае абавязкі галоўнага трэнера бабруйчан Александр Валацько. Мінск, галоўны трэнер Артём Чалядзінскі. Ну вось, Валацько зараз буйным планам. Вось з гэтага хлопца якраз такі і трэба прадстаўляць склад Мінска. Мацвей Сухаренко, 37-й нумар, ён на апошнім рубежы сёння з першых хвілін. 3-й капітан Артём Сокал, 4-й Руслан Хадаркевіч, які вярнуўся ў склад гараджан праз пэўны час пасля легіянерскага вопыту. 6-й Фелікс Абена, 8-й Арсеній Мігдалёнак, 13-й Ілля Алексеевич, 14-й Мір Эрнісаў, 19-й Константин Кучынскі, 29-й Ілля Дубінец, Александр Ксенофонтаў, нумар 80 і 88-й Абдул Кабія. Ваш каментатор на сённяшнім матчы Андрэй Ільеня. Ну што ж, давайте пільна сачыць за тым, што у нас будзе адбывацца на футбольным полі. Зараз мяч на палове шыннікаў. Шасцілоўскі адгуляўся са сваім партнёрам па абароне і адразу вось пайшоў туды закід. Закід у напрамку Юрыя Козлова. Ну, безумоўна, гэты
брытагаловы хлопец, канешне, вельмі сур'ёзную моц уяўляе ў складзе Белшыны і, канешне ж, на яго асаблівы разлік ёсць у трэнерскага штаба. Ну, да гэтай перадачы, канешне, дайсці да гэтага мяча пасля гэтай перадачы не мог 10-й нумар. Ну, а гэта Артём Чалядзінскі, галоўны трэнер Мінска. В прынцыпе, будуць нагоды яшчэ па хадзе эфіру колькі слоў пра гэтага спецыяліста сказаць. Мяч у руках Канстанціна Кучынскага. Ну і шукае ён самы лепшы варыянт. Укінуў так, што спакойна згуляў тут галавой якраз такі Даніл Лазараў. Той самы гадаванец футбольнай школы горада Владзіміру Расійскай Федэрацыі. Вось ён, калі ласка, зусім нядаўна ён папоўніў склад бабруйчан, ну і займае пазіцыю, ну, наколькі я разумею, ось бліжэй да левага фланга абароны. Выступаў ён за моладзевыя каманды маскоўскага Лакаматыва. Сатурна, мастер Сатурна з Ягор'еўска. Ну і, канешне, за Торпеда са свайго роднага горада выступаў Лазараў. Ну а гэта я ўжо прадстаўляў Александр Валацько. Мяч Павел Прышывалка зараз выбівае вось так за межы футбольнага поля. Няўдала ж, па шчырасці скажам, згуляў галкіпер у гэтым моманце. Укідвае мяч Мігдалёнак назад на Руслана Хадаркевіча. Ну, ведаеце вы, што ў чэмпіянаце Казахстана Руслан гуляў, напэўна, задаволіўся гэтым легіянерскім вопытам. Магчыма, штосьці ўсё ж такі ў яго там вось на чужбіне, што называецца, на чужыне не атрымалася. Вярнуўся ён у клуб, дзе яму ўсё добра знаёма. Казлоў гэты мяч падхапіў, але не захавалі бабруйчане яго для сябе, не захавалі з той прычыны, што парушылі правілы гараджане. Ну і цяпер патрэбна ўжо гаспадарам распачынаць усё спачатку. Ну і зноў гэтыя вось вертыкальныя, ну, перадачы ці выбіванне мяча на чужую палову поля мы зараз ўжо не адзін раз зафіксавалі. Ну, пакуль што вымушаныя так гуляць. Ось абаронцы Белшыны, ну, дзесьці падціскае нават ужо на першых гэтых хвілінах Мінск саперніка. Шасцілоўскі, ну, зараз атрымалася дакладна на Віхрова. Той падае, а парушэнняў правіл не было. Віхров з мячом застаецца. Эрнісаў тут апелюе да арбітра, але няўмольны Евген Ясіновіч. Можна працягваць гульню, хаця, ну, што там даводзіў Ясіновіч у Кыргызстанец, па шчырасці я нават уявіць не магу. Там, ну, хутчэй мне падавалася, што ён сам правілы парушаў. Ну, а тут спакойна, канешне, павінен згуляць Абдулкабе. Мы памятаем, канешне, гэтага абаронцу. Ён, в прынцыпе, не першую гульню за Мінск праводзіць. Дэбютаваў яшчэ ў матчы 15-га тура БТР вышэйшай лігі супраць Магілёўскага Дняпра, які Мінск здолеў перамагчы, прычым у валявым стылі 2-1 у Магілёве. Гэта адбылося. Макась, Ксенафонтаў ужо у апошняй 10 хвілінцы ўсё ж такі свайго дамагліся. Ну і цікава, што ніколі яшчэ ў кар'еры Артём Чалядзінскі у якасці галоўнага трэнера Магілёўскаму Дняпру не прайграваў. Гэтая тэндэнцыя захавалася. Ну так, адхіляючыся крыху у бок. Сокал гуляе налева. Там ёсць Мігдалёнак, шукаем перадачу. Няблага становішча па-за гульнёй. Ну, зараз, у прынцыпе, ўсё пісьменна рабілі хлопцы Чалядзінскага. Ось так, у адзін дотык перапраўляў мяч Александр Ксенафонтаў на партнёра, але той апынуўся ў становішчы па-за гульнёй. Тут і ніякіх, канешне, пытанняў быць не магло. Ось у афсайд трапіў Ілля Дубінец. Ён выступае па 29-м нумарам. Ну што ж, больш так па-гаспадарску, нягледзячы на свой гасцявы статус, распачынае гэты матч каманда Артёма Чалядзінскага. Салановіч мяч у гульню кінуў. Ну і тут Віхров першы. Вырушвае наперад, цэнтр ДФ Белшыны. І такую папярэчную перадачу робіць, крыху рызыкоўную, на Даніла Лазарава. Але тут памылкі здолелі ўсё ж такі ад памылкі сысці шыннікі. Ну, ужо пра тое, як каманды згулялі
у стады 1/16 фінала, з якої, в принципі, і розпочалі калективи вышэйшай лігі беларускага футбола. Ось гэты розыгрыш я ўжо распавёў. Ох, якая памылка! Забіваць трэба, і мяч у сетцы! Вельмі хутка на 6-й хвіліне удаецца забіць гэты мяч. Вельмі просто ўсё і лёгка атрымалася, наколькі я зразумеў, у Арсенія Мігдалёнка. Канешне, тут мела месца памылка цэнтр дэфа бабруйскай каманды. Ну так гуляць проста нельга. Арсеній Мігдалёнак, 6-я хвіліна, і калі ласка, Мінск ужо вядзе ў ліку і перадае нам прывітанне. Ну а мы, канешне, вітаем гэты гол Арсенія. Ну незадаволеныя, канешне, будуць заўзятары белшыны гэтым. Ну чаму б і не. Глядзім. Да, канешне, Мікіта Міканораў тут абсалютна дакладна памыліўся. Ну, абавязаны ён быў проста гэты мяч спакойна апрацаваць, які накіроўваў з правага фланга Канстантин Кучынскі. Зноў і зноў мы паўторы зараз бачым. Ну, канешне, Арсеній Мігдалёнак, апынуўшыся акурат перад варотамі, ну, далёкі вугал пацэліў. Тут я не скажу, што без шансаў для Паўла Прышывалкі, але, ну, складана яму было, нават звыш складана сваю каманду выратаваць у гэтым моманце. Ну што ж, атрымліваецца вось такая нявымушаная памылка прыводзіць да таго, што белшына ўжо саступае ў ліку. Ну і, в прынцыпе, у гэтым разрэзе трэба ўзгадаць гульню 8-га тура БТР вышэйшай лігі гэтага сезону. Давайте даглядзім гэтую атаку. Тут спакойна Давыдаў гуляе. Мяч сыходзіць менавіта ад расійскага футболіста за межы поля. У 8-м туры на трактары ў сталіцы Мінск накаўтаваў просто такі белшыну з лікам 5-1. Ну, я думаю, што хто пільна сочыць за беларускім футболам, той матч памятае траўму пацэнкі, ну і потым, што адбывалася ў Мінску атацы. Вось мала аднаго гола, перадача трэба забіваць. І быў тут Арсеній Мігдалёнак вельмі блізкі да таго, каб зрабіць ужо лік нават і 2-0 на карысць сваёй каманды. Мне падалося, што гэта менавіта ён зараз біў па варотах. Ну, зараз ўсё нам паўтор, да, на ўсе пытанні дасць адказы. Ну, вось так, да, канешне, гэта быў зноў-такі 8-й нумар. А калі б мяч пайшоў ось тут пад штангу ў вугал варот, канешне, тут было б складана зноў-такі зрабіць гэты сейф, такі важны Паўлу Прышывалку. Ну, зараз ён, канешне, павінен футбольнаму богу дзякаваць за тое, што вось прабіў міма варот Арсеній Мігдалёнак. Ну што, белшыне трэба, канешне, супакоіцца і штосьці паспрабаваць хаця б адказаць. Тут няма парушэння правіл, чыста гуляе ў падкаце футбаліст Мінска, мяч з-пад ног, ну, падалося мне Мікіты Голуба. Так, ён там у нас на вастрыні атакі белшыны выбіў зараз. Вельмі пісьменная чыстая гульня. Давайте я значым. Эрнісаў адзін дотык. Кучынскі адразу забег. Ён Александра Ксенафонтова адпраўляе. Той змагаецца са Шасцілоўскім. Дубінец у штрафной пляцоўцы б'е па варотах, і гэты удар Сямён Шасцілоўскі ўсё ж такі заблакаваў. Ну што у абароне зараз адбываецца белшыны? Няма у мяне абсалютна ніводнага нават варыянту, каб адказаць на гэтае пытанне. Што за памылкі? Ну, не ведаю, як гэта ўсё можна вытлумачыць. Да. Дзесьці ўжо былы галоўны трэнер бабруйскай каманды Александр Лісоўскі, конечно, просто за галаву бярэцца, вось назіраючы такое. Хаця, ў прынцыпе, у першым крузе чэмпіяната шмат было памылак у абароне. Таксама, калі яшчэ каманду Александр Лісоўскі адшоліў. Вуглавы Ілля Дубінец падае і мяч выбівае. Тут на бліжняй стойцы Юры Казлоў. Будзе аут для Мінска. І, канешне, Константин Кучынскі нікуды не спяшаецца. Эрнісаў сябе прапановвае, таксама побач з Кучынскім і Ілля Алексеевич, а ось ж такі вырашыў Константин на Ксенафонтова згуляць. Алексеевич на Дубінца занадта моцна. Ну і што тут? Да, тут мяч сышоў ужо за вонкавую лінію перад тым, як ось трапіў мячом у Паўла Прышывалку Дубінец, так што удар ад варот. Да, вось гэты хлопец атрымаў траўму ўжо ў матчы другога тура яшчэ ранняй вясной. Павел Прышывалка вымушаны быў прыпыніць
выступленне за Белшыну з-за траўмы. Давайте даглядзім, што тут атрымаецца ў Шыннікаў. Не праходзіць гэтая перадача. Да, Мікіта Голуб спрабаваў тут гульню абвастрыць, аднак ось на шляху мяча паўстаў Абдулкапі. Ну, зноў-такі трэба сказаць, што своечасова вельмі згуляў прадстаўнік Сьерра-Леона гэтай афрыканскай краіны. Вихроў. Перадача назад на Семена Шасціловска. Спакойна зараз кантралююць сітуацыю Шыннікі, яны ўжо саступаюць. Нагадваю, на 6-й хвіліне адзначыўся голам. Ну, я думаю, што можна, ў прынцыпе, з пэўнай нацяжкай, але ўсё ж такі запісаць у актыў Константина Кучынскага галявую перадачу. Ось на той самай 6-й хвіліне, калі Арсеній Мігдалёнак прашыў Паўла прышывалку. Эрнісаў. Няблага тут у адбору гуляе Уладзіслаў Давыдаў. Атака гараджан працягваецца. І што, парушэнне правіл на Іллі Дубінцы? Ну, так і ёсць. Так і ёсць. Гэта Ілля Вихроў. Не паспеў ўсё ж такі за хутканогім і вельмі, канешне, ну, такім спрактыкаваным, я б нават так сказаў, футбалістам у складзе Мінска. Ну, пракідваў проста мяч наперад і ўжо не паспяваючы. І, ў прынцыпе, на прамых нагах. Ось, калі вы звярнулі ўвагу, то са мной згодзіцеся. Ось так сустракаў 17-й нумар Белшыны саперніка. Ну і, канешне, ў такім становішчы ўжо знаходзячыся, ну, іншага проста не было выйсці, як правілы парушаць. Такім чынам у нас штрафны удар на 13-й хвіліне. Ну, даволі перспектыўна, нават я так бы сказаў, у бок варот Паўла Прышывалкі, разбег Дубінец, ну, момант, канешне, быў перспектыўны, аднак біць трэба, канешне, больш прыцэльна, трэба 29-му нумару. Ну што ж, глядзім далей. Барацьба за мяч у цэнтры поля, ну і вось туды, у фланг, але, канешне, да гэтага мяча ніяк не быў готовы дабегчы Тимур Галімзянаў. Занадта моцная гэта перадача выйшла. Да, канешне, я думаю, што узгадвалі у бабруйскім клубе тую самую гульню супраць Мінска, якая абсалютна склалася няўдала для тады яшчэ каманды Александра Лісоўскага. Ну, як на мой густ, то, канешне, траўма Мікіты Пацэнкі там сур'ёзным чынам паўплывала на канчатковы вынік. Белшына не заслугоўвала 1-5. Тады ось выйшаў замест Пацэнкі на замену казахстанскі галкіпер Абдухаліл Махмудов. Ён сёння, дарэчы, у рэзерве. Ну і тады, ведаеце, шмат паўстала пытанняў наконт увогуле не той, што там спартыўнай формы, а кваліфікацыі гэтага галкіпера. Няхай ніхто на мяне не крыўдуе, ні сам Абдухаліл, ні яго асабістыя заўзятары. Ну, канешне, там 2 ці нават 3 мячы абсалютна дакладна трэба было ўсё ж такі адбіваць і каманду сваю ратаваць ад гола. Што не зрабіў Махмудаў, ну і пасля гэтага ён ужо не гуляў. Хаця, калі ось Мінск вёў 2-0, тады Белшына здолела 1 гол адгуляць. Ну, а ўжо потым ўсё было расстаўлена гаспадарамі на свае месцы. Так што, канешне, хочацца Белшыне рэваншу, но пакуль ім нават водару ніякага рэваншу вось па гэтых 14, амаль што 15 хвілінах мы не адчуваем. Бачым мы зноў тую ж карціну, мяч на палове поля бабруйчан. Тут не пускаюць у штрафную пляцоўку Іллю Дубінца. Гуляе Сокал налева. Там апынуўся Александр Ксенафонтаў. Ну, ось ён і мяняе флангі. У прынцыпе, можа апынуцца і перад варотамі. Ну, такі вольны мастак у складзе каманды Арцёма Чалядзінскага, 80-й нумар. Ну, што датычыцца змянення ў стартавым складзе, можна, в прынцыпе, пра гэта таксама сказаць, то ў параўнанні з той самай гульнай з Вікторыі 6 змяненняў унёс трэнерскі штаб Белшыны, у Мінска іх 3 у параўнанні з гульнёй са Смаргоней. Ну, чакае зараз, калі можна ўжо будзе падаваць Александр Ксенафонтаў, чакае сігналу ад Евгения Сіновіча. Ну, вось яна пайшла высокая падача. Да мяча першы Шасціловскі там дайшоў, ён
адправіўся да Хадаркевіча. Алексеевич і падае на мяжу штрафной пляцоўкі. А тут выходзіць з варот Павел Прышывалка. І мяч у рукі з другой спробы забірае. Ну вось яшчэ адзін момант у каго? Каго б вы думалі? У Арсенія Мігдаленка, таго самага футболіста, які забіў адзіны гол пакуль што, а мог ужо і два, і зараз яшчэ і трэці момант займеў. Пасля вось гэтага другого тэмпу услед за вуглавым, які пайшоў. У цэнтры поля зараз мяч. Віхров ось такую перадачу робіць. Папярэчную на капітана. Саланович рухаецца наперад. Зноў-такі мяч ад партнёра прымае. Саланович прастрэл, а тут нікога акрамя Эміра Эрнісова. Ну, все пісьменна рабілі ў гэтым моменце, канешне, шыйнікі. А вось тут адбор. А за гэта можна, в прынцыпе, і караць. Удар па варотах Матвей Сухаренко. Бліжні вугал. Надзейна абараняе зараз пасля гэтага удара ад Мікіты Голуба. Вось ён, 21 нумар. Ну, трэба сказаць, што як файна згулялі бабруйчане у адборы мяча адразу ж. Вось тут, ну, класна ўсё зрабіў Владзіслаў Русенчык. Адабраўшы мяч у сапернікі, адразу ж у штрафную плошчу туды мяч накіраваўшы, дзе быў Мікіта Голуб. Вось гэтыя футбалісты ў гэтым моменце, канешне, вельмі адзін аднаго добра паразумелі. З гэтым ударам Сухаренко павінен спраўляцца вуглавы. Ці будзе яшчэ стрэл? Зараз Віхроў б'е, ну так, унутраным бокам стапы. Ён зараз імкнуўся згуляць. Доўга, канешне, пад мяч падладкоўваўся. Канешне, павінны былі гэты удар перакрыць гараджане. Ну што ж, атака бабруйскай каманды працягваецца. Пазіцыйны наступ, я б нават так сказаў. Саланович тут злева апынуўся, дыяганальна Козлова праходзіць, і Козлов тут памыляецца. Ну, можа быць, сонейка крыху засляпіла зараз ветэрана беларускага футбола, не пабаюся гэтага слова. Мяч такім чынам застаецца у футбалістаў Артёма Чалядзінскага. Ну што ж, глядзім далей за развіццём падзей у гэтым першым матчы 1/8 фінала ВТР Кубка Беларусі. Парушаюцца правілы футбалістамі Мінска на сваёй палове поля. Гэта зрабіў капітан Артём Сокал, но дасталося Тимуру Галімзянову. Давайте яшчэ раз паглядзім. Ну, сапраўды, Ясіновіч тут разабраўся, канешне, бездакорна. Павінен быў арбітр з Мінскага раёна гульню прыпыняць. Ну што ж, былі вуглавыя каля варот вось гэтага маладога чалавека Мацвея Сухарэнкі. Ну, дарэчы, пенальці адбіў у матчы са Смаргонню. Ну, в прынцыпе, такім сваім сейвам спрычыніўся да перамогі вельмі няпростай сваёй каманды. Зараз выбудоўвае Сухаренко сценку, вуглавыя каля ворот яго былі, а вось штрафных удараў пакуль што не. Глядзім, удар у сценку трапляе зараз Владзіслаў Русенчык, мяч да яго зноткі адлятае і вырашыў за лепшы 8 нумар адпусціць яго за межы футбольнага поля. Ну, будзе далёка. Зараз Владзіслаў Саланович, бачым мы, тут кіруе сваімі партнёрамі укідваць, можа быць, нават і ў штрафную пляцоўку. Так і ёсць. Вельмі моцна гуляе Сокал галавой на падборы футбалісты Белшыны. Мяч вяртаецца ў штрафную пляцоўку. Тут паветраная барацьба, і выйграў яе ўсё ж такі Руслан Хадаркевіч. Шмат барацьбы. Бачым мы вось ужо ў гэтае, ну, будзем казаць так, у першую палову стартавага тайма. Канешне, калі больш бы ашчадна гараджане ўсё ж такі аднесліся да сваіх галявых шансаў, вось у першую чвэрць гадзіны, у першую чаргу тут павінны мы казаць пра моманты, якія займеў Арсеній Мігдаленак, то лік ужо мог быць нават і буйным на карысць гараджан. Ну, пакуль толькі мінімальная іх перавага. Кабе. Открывается тут справа Кучинский, но Кабе гуляет со своим партнером по обороне Русланом Хадаркевичем. 3 центральные оборонцы у гараджан с 2 латеральными. Справа Кучинский, злева якраз той Мігдаленак. Все тут вельмі и вельмі зразумела. Ну и в принципе тая ж
фармацыя і у падначальных Александра Валацько, наколькі я тут магу зразумець. Хаця, магчыма, тут ёсць варыянты. Не, хутчэй за ўсё ж такі тут... Да, все так ёсць, да. 3 цэнтрдэфы, злева латэраль будзе Давыдаў, ну, адпаведна, з правага боку Владзіслаў Салановіч, ну, ў цэнтры поля Міканораў, Шасцілоўскі і Лазараў. Гэта са спіны нам зараз вось на імгнення показалі Александра Валацько. Яго каманда пакуль саступае 0-1. Мяч у цэнтры поля. Сухаренко. Не будзе галкіпер нікуды спяшацца, зараз дачакаецца, пакуль падбяжыць да яго Юры Казлоў, і вось толькі цяпер укідвае на Абдула Кабію. Памятаем мы гэтага абаронцы па выступленнях за берасцейскае «Дынамо» ў сезонах 24-25. Ну там, наколькі я памятаю, былі пэўныя нават непаразуменні, а можа быць і канфлікт з галоўным трэнерам Александром Сяднёвым, і Кабія ўжо напрыканцы гэтага прамежка часу выступленняў за «Дынамо» не трапляў нават у склад каманды на матчы ў заяўку. Ну а вось гэта першы момант мы зараз убачылі ад бабруйскай каманды. Ну вось так Цімур Галімзянаў накіроўваў мяч нізам у далёкі вугал. Вось тут ён мяч апрацаваў, і як жа вось у гэтым эпізодзе спакойна так даў, ну і той самы Кабія і Константин Кучынскі прабіць у далёкі вугал. А калі б ўсё ж такі больш прыцэльна гэта зрабіў расіянін. Ну, магчыма, лік у нас быў бы ўжо на табло і 1-1. Адказаў бабруйскі клуб на 22-й хвіліне. Займеў ён гэты эпізод. Так што цяпер уже не сказаць, што абсалютна бездакорная абарона сталічнага клуба гуляе ў гэты матч. Вось, калі ласка. Алексіевіч адгуляўся з ім зараз Ілля Дубінец. Ось Ксенафонтаў зараз якраз такі паміж Лазаровым і Шасцілоўскім адкрываецца. Ну, вырашаюць вось так шырокім фронтам атакаваць гараджане. Ну, іншага быццам бы і не дадзена, таму што зноў-такі вось апускаюцца латэралі у абарону ў дапамогу сваім 3 цэнтрдэфам. І тут, канешне, расцягнуць гэту абарону, прайсці праз цэнтр не так і проста. Яшчэ адзін фол, і зноў тут праштрафіўся 17-й нумар Ілля Віхроў. Ужо не ўпершыню. Ну тут, канешне, ззаду ён атакаваў Фелікса Абену. Ну, ведаеце, што так можна і напрацаваць нават на папярэджанне. Я не заўважыў, магчыма, яго нават Евген Есіновіч і зараз і прад'явіў Віхрову. Ну, быццам бы не. Ну, з гэтага стандарту нічога не атрымалася стварыць у варот саперніка Мінску. Віхроў. Збягаюцца па баках футбалісты бабруйскай каманды. Русенчык зараз адгуляўся на Салановіча. Салановіч зноў на Русенчыка. 2 восьмёркі тут сышліся. Глядзіце, што Русенчык робіць. Ну, канешне, тут далекавата ад 8-го нумара мяч пайшоў, і Мігдалёнак быў на ім першы. Міканораў. Пас праз цэнтр. Ну, тут уже, конечно, Микита не имел просто права помылиться. Лазараў, няблага, тут на фланзе. Юрый Казлоў супраць яго Фелікса Бена. Казлоў, перадача не праходзіць. Як пісьменна гуляе Кучынскі зараз, прачытаўшы просто гэты пас. Ну, ён чытаўся лёгка, быццам бы, аднак яшчэ і перахапіць трэба было. Справіўся са сваёй задачай у гэтым эпізодзе Константин Кучынскі. Павел Прышывалка. Ну, вось, я ўжо казаў пра тое, што атрымаў ён траўму ў матчы супраць мінскага «Дынамо» ў другім туры.
Ну вось пасля гэтага доўга аднаўляўся, нарэшце акрыяў і ўжо ў тым самым матчы 1/16 фінала з Вікторыяй ён згуляў. Сёння другая гульня запару ў прышывалкі выходзіць Сухаренко з варот. Хто на падборы? На падборы Алексіевіч, а вось тут Салановіч. Салановіч быў першы ўсё ж таки, апярэдзіў ён саперніка. І б'е левай ногой капітан на месцы галкіпер Мінска. Ну так вось вырашыў здалёк Владзіслаў все ж таки праверыць, наколькі там уважлівы галкіпер. Ну, варатар моладзевай зборнай Беларусі зараз паказаў, што тут ўсё спакойна ў яго валоданнях. Яшчэ раз паўтор са спіны галкіпера. Ну, в прынцыпе, няблага выбраў пазіцыю Мацвей Сухаренко, канешне. Таму мяч яму ў рукі і прыйшоў Дубінец. Ну, з галкіперамі ўвогуле, ведаеце, у Белшыны ў гэтым годзе, ну, можа быць, нават, можна сказаць так, ну, пэўныя праблемы, ці вакханалія, як каму заўгодна. Вось зараз падача, Павел Прышывалка на выхадзе гуляе няблага. Траўмаваўся Прышывалка на пачатку сезона, потым ужо быў той самы матч, у якім дасталося пацэнку і выйшаў на замену Махмудову, што было потом, я ўжо распавядаў для вас. Ну і зараз, вось як мне распавяла прэс-служба бабруйскага клуба, вось надоечы на трэніроўцы зноў пашкоджанне атрымаў Мікіта Пацэнка, так што яго сёння нават няма у рэзерве. Канешне, мы галкіперу Белшыны зычым як мага хутчэй аднавіцца і мець магчымасць на футбольнае поле выходзіць. Ну і цяпер ужо калі Прышывалка ў справе, ну, канкурэнцыя вырасце на другі круг БТР вышэйшай лігі. Вось на гэтай пазіцыі ў Белшыны. Тут у нас зноў быў фол, да, на Александры Ксенафонтаве і каля мяча Абдулкабе. Ну, гэта Яўген Ясіновіч. Арбітра не заўважна ў гэтым матчы. Гэта азначае, што сваю справу ён робіць вельмі высакаякасна. Эмір Эрнісаў, перавод. Фелікса Бэна няма перад камерунцам нікога. Ну і закіду штрафную пляцоўку ён робіць, але, ну, не разлічаны на тое, ось, каб туды спуртануў у той сітуацыі Канстантин Кучынскі. В прынцыпе, ён быў гатовы да чагосьці гэтакага, але ну, занадта моцны мяч адправіў. Фелікса Бэна ў штрафную пляцоўку. Салановіч. Ну, мне так падаецца ўсё ж такі, ось, што бабруйскі клуб выраўняў становішча на футбольным полі. Так вось пакрысе, можа быць, не так шпарка, як мясцовым заўзятарам хацелася б, але, ну, адхіляе, будзем так казаць, гульню ад сваёй траціны поля. Траціны поля, дзе знаходзіцца Павел Прышывалка, бабруйская каманда. Ну і больш упэўнена зараз ось падначальнае Валодзько мячом валодаюць. Хаця зноў бачым, што Мінск падціскае. Ось зараз падбягае да Лазарова Алексіевіч. Ну вось тут на дапамогу яму прыйшоў Юры Казлоў. Зноў Лазаров. 20 год этому абаронцу. Ну, мы толькі, канешне, з ім знаёмімся. Увогуле, пэўнае перабудаванне, канешне, як і заўсёды паміж кругамі у калектывах БТР вышэйшай лігі. Ну, пра тое, што Лазаров папоўніў склад Белшыны, ўжо я распавядаў. Ну, ёсць і страты. Хаця, ў прынцыпе, ну, гледзячы, які сэнс у гэтае слова укладаць. Так ці інакш, Уладзіслаў Кабачэўскі, Іван Верас, гэта абаронцы, яны калектыў бабруйскі пакінулі. Верас усяго 7 матчаў згуляў, Кабачэўскі 6, адзначыўшыся адным асістам. Ну і Мікіта Розманаў, як паведаміла прэс-служба бабруйскай каманды, яшчэ не прыкладна тыдні назад, па сямейных абставінах з'ехаў з бабруйскай. 11 матчаў ён правёў, забіў за іх час 1 гол. Ну вось яна яшчэ адна атака. І што, зноў Мігдалёнак б'е ў бліжні вугал міма варот. Ага, ну гэта ўжо быў не Мігдалёнак, а Александр Ксенафонтаў. Всё ж такі, гэта быў яго шанец
все ж таки зрабіць лік 2-0, але не, гэта мясцовыя заўзятары. Яны, канешне, будуць падтрымліваць сваю каманду і ўсцюжу, і ў спёку, якая зараз накрыла Бабруйск. Ну, сапраўды, ведаеце, там на полі будзе вельмі горча. Яшчэ раз глядзім, вось такая перадача ў штрафную на Ксімафонтава прайшла, і ад Хадаркевіча, дарэчы, гэты пас пайшоў. Ну, а цяпер ужо атака развіваецца бабруйская. Першы на мячы Кучынскі. Ну і там мяч сыходзіць за межы поля ад Мігдалёнка. Пакуль тут мы паўторы глядзелі. Вось бабруйчане здолелі атаку сваю правесці. Правда, нічым яна не завершылася, а гэта набірае хуткасць. Константин Кучынскі, ёсць прастора перад ім. Кучынскі, перад ім Шасцілоўскі. Кучынскі прастрэл на далёкую стойку не паспявае Ілля Алексіевіч. Да, вось гэтыя сустрэчныя атакі, гэта, канешне, зброя для Мінска. Адразу ж перайшлі гараджане ў наступ. Ну і неблагую, в прынцыпе, хуткасць зараз прадэманстраваў Константин Кучынскі. Можа быць, нават за ім і не паспеў Алексеевич, таму ён і ўжо не здолеў адгукнуцца на гэтую перадачу на далёкую штангу. Ну што ж, Віхроў праз Казлова. Там забягае справа, бачу, Владислав Салонович. Ну, тут на Казлове сфалілі Фелікса Бена. Так, спяшацца не трэба, паказвае Евгений Есинович. Ну, так. Тут, канешне, атрымаў ад Фелікса па нагах Юры Казлов. Атака левым флангам. Ну што, ці здолеў Владислав Давыдаў прайсці? У штрафную ён меў намер выйсці, але яго спыняе Абдулкабе. Кучынскі накрываюць Константина. Віхроў, Казлоў. Ну, канешне, вось менавіта так трэба Белшыне і дзейнічаць. Наш все ж таки на сваім полі сёння прымае саперніка. Больш учэпіста павінны дзейнічаць. З большым настроем і запалам, канешне, імпэтам бабруйчане. Памятаючы пра тую самую гульню 8-го тура чэмпіянату Беларусі, які зараз на паўзе. Нагадаю, на усялякі выпадак, сябры, хаця ўпэўнены, што вы без мяне гэта ведаеце. Сёння ўсё вырашыцца. Я маю на ўвазе той калектыў, які здолее зрабіць крок у 1/4 фінала. Гэтыя матчы гэтай стадыі пройдуць ужо ў наступным годзе. Калі нічыя ў нас пасля 90 хвілін, тады 2 таймы па 15. Ну а калі і яны не адкажуць нам на пытанне, хто ж мацнейшы, тады серыя пенальці. Ну, пакуль у нас інтрыга жыве ў гэтым матчы. Пагадзіцеся, Казлоў. Ну, ось, да, прытрымаў яго ззаду зараз Эмір Эрнісаў. Зноў у цэнтры увагі. Ось 10-й нумар Белшыных. В прынцыпе, гэта здзіўляць і не павінна, таму што гэты футбаліст, канешне, шмат пагуляў. Ну, я думаю, што ён рэкардсмен па колькасці разоў, калі яго каманда з ім у складзе выходзіла з першай лігі у вышэйшую. Ну, разы 4, там трэба, дарэчы, падлічыць, колькі выходзіла вось так у элітны дывізіён. Мячом Віхроў. Памыляецца Алексіевіч на Эрнісава. Но Эрнісава спыніў той жа Віхроў. Ну, атрымліваецца, што сваю памылку ён выправіў. Ну, а цяпер зноў перадача недакладна. Артём Чалядзінскі устае і вось тут да межаў тэхнічнай зоны зараз накіраваўся. Ну і на нагах таксама Александр Валасько. А тут што, забег, Мігдалёнак, трапляе Міканорава. Ох, сёння, канешне, высокую адзнаку ад калег заробіць Арсеній Мігдалёнак, хаця з іншага боку можа быць і не вельмі высокую, ну, з пункту гледжання таго, што сваімі момантамі, некалькімі пасля гола ён не скарыстаўся. Тут ужо, канешне, ўсё гэта будзе вырашаць той мой калега, які зараз пільна сочыць за гэтай гульнёй. Што ж выставіць Арсенію Мігдалёнку? Ну, а тут Кабія. Кароткі пас, няблага Фелікса Бена ззаду падбягае да яго
Владислав Русенчик. И мяч отбирает Козлов. Сутыкается з Абдулом Кабием. Ну, момент гульнявы. Так что все нормально. Треба протягивать Козлову. Мяч он атрымлівае ад Владислава Давыдова. Бачым, колькі футболістаў. Тут вось, в прынцыпе, перад штрафной пляцоўкай адразу 3 у складзе Мінска. Таму, канешне, ось выходзіць з абароны не так і лёгка гаспадарам. Но вось цяпер ужо адкатваецца Мінск назад. Шасцілоўскі гуляе на Міканорова. Русенчик. Ну, гэта футболіст, я маю на увазе. Владиславу вороты Вікторыі забіў адразу, да, ніколькі не забіў, там забіў 4 галы Александр Шведчыкаў, які ў рэзерве. Ось Русенчик не адзначаўся галамі. Гэта атака Белшина, якая заканчивается призначением вуглового. Ну, вось так у голове всплыло, что, ну, треба сказать про автора покера, и чамусьці так у голове села, что гэта Русенчик. Не, гэта Александр Шведчыкаў. Может быть, сегодня он так само забье. Подае Юрий Козлов в угловые. Ну, з мячом сустракаецца ў высокай кропцы Владислав Русенчик. Таму, конечно, акцентавана прабіць тут не меў ён шансаў. Гэты хлопец мяч забірае Матвей Сухаренко. Молодый хлопец, конечно, под кіраўніцтвам, я думаю, под такой, ну, бацькоўскай нават, может быть, у нейкім сэнсе, под таким бацькоўскім выхаваннем, ну, з пункту гледжання футбола, безумоўна, знаходзіцца ось Матвей Сухаренко. Конечно, шмат парад яму ў трэніровачным працэсе дае Александр Гутар. Ён сёння ў рэзерве. Опыта не займаць. Голкіперу, які заваёўваў з моладзевай зборнай Беларусі бронзавыя медалі чэмпіянаты Еўропы. Русенчик. Алексеевич на вопыце мяч у яго адбірае. Ідзе наперад Мігдалёнак. Перадача Эрнісаў. Дубінец. І Дубінец туды, у напрамку да Ксенафонтова. Ну, ведаеце, мне так все ж таки падаецца, што больш ось задзейнічае пры гэтых вот пазіцыйных наступах левы фланг мінская каманда. Ужо неаднойчы мы бачылі, ось менавіта калі адтуль вастрыня прыходзіць, а ось справа тут задзейнічаецца Константин Кучинский, Эмир Эрнисов, ось калі ёсць прастора менавіта. Калі можна правесці контрвыпад, што мы не так даўно і бачылі. Ось памятаеце, той самы прастрэл Кучынскага да мяча, калі не паспеў Ілля Алексеевич. Ну, былі ў яго у апошнія тыдні пэўныя праблемы са здароўем, аднак аднавіўся Ілля, і сёння ён прымае ўдзел у гэтым кубкавым матчы. Лазараў. Диагональ, ну, недокладная, конечно. Хотя я думаю, что хотел мяч отправить ровно у ноги Юрия Козлова. 6-й номер бобруйской команды. 40-я хвилина у нас. Можно нават и колькі слов сказать про запасных футболистов. Пакуль что тут ничего на футбольном поле особливого не отбывается. Александр Гутар, Валентин Дегтяевский, Владислав Яцкевич, Дмитрий Морозов, Прохор Шарамет, Александр Макась, Станислав Матусевич, Владислав Малютин, Константин Малицкий, Дмитрий Осипенко нават сегодня у резерве, тренер Минска. Ну, ён быў у резерве і на матч со Смаргонью. До речі, тут по мячы не трапляе Эрнисов. Ну, глядзім, Алексеевич проб'е ці не. Алексеевич направо гуляе, Кучинский, подача. Мігдалёнак, а тут удар по воротах. Як же так дазваляюць просто і скидки гэта рабіць. І ось
бить з такої адлегласці бабруйські оборонці. Ну, повинен був просто зараз Фелікс Абен наробити лік 2-0. Яшчэ ж Адзім Кучынскаму далі падаць. Мігдаленку далі скінуць, а Абельны суадносна адпаведна прабіць. Ну, вось просто сапраўдны хаос у обороне бабруйской команды отбывается. Ну, вот она атака. Вихроу, нет, тут не падает под гнетом Ходоркевича. Передача Солонович, ну чему не бил Владислав? Нема отказу на это питание, прострел он робит, Сокол и все спокойно. Чему не бил одразу? Ну, в принципе, позиция просто убойная была у Владислава Солоновича. Ну, спробуй туды, у далекий в угол, на силу пробить, але нет. Ну что вырашил? Подпрацаваць мяч, полепшить позицию капитан бабруйской команды. Ну и тут он прогадал, безумовно. Передача назад. Семен Шестиловский. Так, про резервистов Белшины, конечно, мне повинно. Я повинен сказать. Абдухалил Махмудов голкипер, Александр Кучинский, Павел Селезнев, Арсений Шаповский, Александр Шведчиков, Кирилл Малых, Микита Някрасов, Микита Соколовский, Кирилл Болотников и Владислав Ковалев могут выйти на замену. Это, конечно, гульня, якая не вытрымлівае ніякай критики от Микиты Миконорова. Ну, да. Не самый, мягко кажучи, лепший тайм от центр дефа Белшины. Зараз он пайшоў у атаку, ну и, напэўна, лепш бы гэтага не рабіў. 42-я хвіліна у нас на сыходзе. Мацвей Сухаренко рыхтуецца мяч у гульню ўвесці ударом ад ворот. Ксенофонтаў! Трымае яго Шестиловскі, ну, конечно. Ну, не ведаю. Может быть, нават тут Семен уже повинен был желтый свет нават перед собой побачить. Не ведаю. Нават, ну, поразмаўляю зараз. Может быть, нават Евген Есинович с 44-м номером. Ідзе размаўляць. Так, ну, тут профілактычна, конечно, трэба было гэтую размову правесці. Маўляў, калі яшчэ так хлопец працягне, што абавязкова ў кішэню я пацягнуся. Каля мяча Ілля Алексеевич вырашае, як мячом распарадзіцца на Ходоркевича. Назад ён згуляў. А тут у нас той самы Мігдаленак. Ярнісаву мяч накіроўваў недакладна. Прышывалка. Праз цэнтр. Ходоркевич пайшоў на апярэджанне, ну і не паспеў. Руслан правілы парушыў. Вось такі у нас двубой гэтых брытагаловых хлопцаў у цэнтры поля толькі што быў. Яшчэ раз на паўторы глядзім. Ну, падштурхоўваў, канешне ж, Руслан Юрыя. Шведчыкаў на Вихрова. Зноў свісток Есиновича. Лазаров. Давыдаў один дотык. Ну і все тут рвецца вельмі хутка. Ну і Лазаров зноў-такі не вытрымаў. Прайшоўся ён па ногах соперника. Ну, ведаеце, тут балюча. Дастаткова Іллю Дубінцу. Ну, меддапамога яму не спатрэбіцца. Мы ведаем, што вступілі ў сілу новыя, ці абноўленыя, напэўна, лепш так сказаць, правілы. Калі медперсонал на поле з'яўляецца, то футболіст, якому эту самую дапамогу оказывали, минимум хвилину повинен провести за межами поля. И тогда команда в меньшости, и всякое может, видите, отбыться. Так что тут треба еще 100 разов подумать, першим показывать усім своим выглядом, что треба мне доктор. Но я думаю, что футболисты про это разважают и, конечно, полные высновы робят. Ну, вот такая передача назад пошла от Сокола на Матвея Сухаренко. Завершается у нас основный час. Зараз вся увага на Андрея Дегтяренко, резервового арбитра, скіравана колькі ж все ж таки там Евген Есинович компенсуе. А может быть, нават и не водные хвилины. Ну, хутчэй за все так есть, потому что у руках Дегтяренко нема табло з адпаведнымі лічбамі. Так што 1-0 у нас пасля першых 45 хвілін.
1-0 на карысць мінска. Гэты прамежак часу стартавы каманда Артёма Чалядзінскага правяла вельмі актыўна, агрэсіўна, ну і што вылілася ў гол, які правёў Арсеній Мігдалёнак з перадачы Канстанціна Кучынскага на 6-й хвіліне. Ну што ж, вось ён, калі ласка, Яўген Ясіновіч робіць апошні свісток у першым тайме. Ну, зноў-такі паўтаруся, ну, напэўна, хвілінак 15, канечне, прайшлі пад поўнай перавагай Мінска. Ну, а потым так вось пакрысе ўсё ж такі Белшына гэтую гульню, ну, ва ўсялякім разе імкнулася зрабіць роўнай. Ўсё ж такі ось такія памылкі, якую дапусціў Мікіта Міканораў на 6-й хвіліне, дапускались, ну, может быть, не такие фатальные, так, у обороне. И, ну, калі б Мінск забіў все тое, что мог, то лікі 3-0, а может быть, нават і 4-0 мог быць пасля першых 45 хвілін. Ну, вось гэты гол на паўторы Арсенія Мігдаленка мы побачили. Что ж, сябры, давайте разом с командами отпачнем и вернемся на Бобруйский Спартак праз 15 хвілін. РУП Белтелеком.
Сябры, мы вяртаемся на бабруйскі стадыён «Спартак». Чакае нас другі тайм матча 1/8 фінала БТРа Кубка Беларусі. Белшына саступае Мінску з лікам 0-1 на 6-й хвіліне. Арсеній Мігдалёнак трапным ударам з межаў штрафной пляцоўкі перагуляў Паўла Прышывалку. Мелі гараджане сталіцы яшчэ некалькі вельмі неблагіх момантаў, аднак іх ператварыць у галы ўсё ж такі не здолелі. Я адразу ось тут у пачатку другога тайму хачу перапрасіць у заўзятараў берасцейскага «Дынама». Стаў я казаць пра пэўны канфлікт, пэўнае непаразуменне паміж у былым гульца гэтай каманды Абдулакабі і Александра Сіднёва. Я памыліўся. Прашу прабачэння, гэта тычылася іншага футболіста, іншага гульца абароны, габонца Стейна Эссано, а не, конечно, Абдулакабі. Так что да, тут, конечно, уздымаю руки ўгару. Вінаваты, буду выпраўляцца. Пачытаў я каментары і заўважыў вось гэтую памылку. Так что вялікі дзякуй всім тым, хто звяртае увагу на словы каментатара. Новыя футболісты: Арсеній Ачапоўскі пад 7-м нумарам і Александр Шведчыкаў пад 9-м выходзяць на замену у складзе каманды Александра Валацько. Зараз мы даведаемся, каго менавіта яны замянілі. Будзе такая, конечно ж, у нас інфармацыя на табло рэзервнага арбітра бабруйчанина Андрэя Дзігцярэнкі. Ну, наколькі я разумею, так, 11-й нумар у нас сышоў з поля. Гэта Тимур Галімзянаў. Замест яго Александр Шведчыкаў. Ну, вось яна падача. Сухаренко гуляе кулакамі. Мяч выбівае за межы штрафной пляцоўкі. Хто тут першы на падборы? На падборы першы Русенчык. Это удар па варотах і на месцы Сухаренко. Ну і адпаведна замест Мікіты Голуба выйшаў на поле пад 7-м нумарам, яшчэ раз скажу, Арсеній Ачапоўскі. Да, ну вось так распачынае Белшына вельмі актыўна другую палову. Ну, гэта і не здзіўляе. Камандзе трэба адгуляць прапушчаны гол. Никита Голубя. В игру вступил Арсений Ачаповский, номер 7. Ну, ведаеце, вось якраз такі Тимур Галімзянаў, якога замяніў зараз Александр Валацько, быў адным з тых футбалістаў, якія, ў прынцыпе, звярталі на сябе ўвагу актыўнымі дзеяннямі ў атацы ў першым тайме. І сапраўды у Тимура Галімзянава ось 100% быў момант, памятаеце, калі ён вось атрымаў перадачу дыяганальную, мяч апрацаваў штрафной і, пабачыўшы, што нікога няма побач з ім, ніхто яго не апекуе, ён прабіў далёкі ніжні вугал, але ў цэль не трапіў. Ксенафонтаў супраць яго там змагаецца Лазараў. Падача, ну тут нікога няма ў штрафной пляцоўцы, акрамя Паўла Прышывалкі. Мяч спакойна галкіпер у рукі забірае ў гэтым эпізодзе. Ну што ж, давайте узновім у памяці футболістаў, якія выйшлі ў стартавых складах. Белшына, Павел Прышывалка галкіпер, Мікіта Міканораў, Владислав Саланович, Даніл Лазараў, Владислав Русенчык, Юрый Козлоў, Владислав Давыдаў, Ілля Віхроў, Семен Шасцілоўскі. У першым тайме гулялі Тимур Галімзянаў і Мікіта Голуб. Іх адпаведна замянілі Арсеній Ачапоўскі і Александр Шведчыкаў. Ну вось тут правілы парушаны на Кучынскім. Да, па нагах яго прыходу Александр Шведчыкаў, так што штрафны. І каля мяча той самы Абдулкабі знаходзіцца. Кароткі пас, перадача на Ксенафонтава. І той гуляе на Фелікса Абену. Ну, шмат футболістаў, канешне, у кубкавых матчах прымаюць удзел у складах абодвух каманд, якіх у чэмпіянаце мы не так часта заўважаем, і іх не так шмат гэтай самай гульнявой практыкі. Гэта тычыцца ось, ну, прыватнасці Фелікса Абена, які таксама меў свой шанец у першым тайме у цэнтры штрафной, мяч атрымаўшы. Пасля скідкі прабіў ён, але міма ворот. Ну што, зараз Белшына ў атацы, трэба націскаць, канешне, гаспадарам, іншага тут рабіць і не даводзіцца, іншага і не дадзена наўпрост.
буйны план Владислава Русенчика зараз. Ну, я думаю, что лишний раз можно и сказать, что запрашаў, конечно, добра знаёмых яму, Александру Лісоўскаму, ужо былому трэнеру Белшыны. Гульцоў з лона барысаўскага БАТЭ і у тым ліку Шведчыкаў, у тым ліку і Владислав Русенчык. Ну і той же Мікіта Некрасаў. А гэта удар па воротах Эрнісава. Шасцілоўскі яго блакуе і, адпаведна, мяч сыходзіць за вонкавую лінію, а цэнтр дэфа Белшыны. Ну, да іх працы, канечне, шмат пытанняў ёсць. Ну, надзейная абарона Белшыны дакладна не характарызуеш. Менавіта так. Ну што ж, вуглавы, паглядзім, што выціснуць з яго гараджане. Ну, па шчырасці, я чакаў, што Александр Макась на поле з'явіцца. Можа быць, гэта крыху будзе пазней. Гэта футбаліст, які 30 галоў ужо ў складзе Мінска ў элітным дывізіёне чэмпіянаце Беларусі забіў. Удар па варотах. Даркевіч тут выскакнуў вышэй за ўсіх. Ну, мяч вось так ішоў з адскокам ад газона. Гэта, канечне, магло б ускладніць жыццё Паўлу Прышывалку, але магло толькі ў тым выпадку, калі б прабіў Хадаркевіч ўсё ж такі больш дакладна. А так мяч ішоў у бок. У бок ад штангі, так што тут без праблем для стража, вартаўніка ворот Белшыны. Козлоў выскоквае тут першы, той самы Шведчыкаў, але памыляецца Эрнісаў. Ксенафонтаў. Нема побач нікога, акрамя Кучынскага. Мяч у Констанціна, той змяшчаецца ў цэнтр. І бачым, што накрывае яго Арсеній Чапоўскі. Неблагая гульня гульца, які толькі выйшаў на поле, а вось развіцця няма атакі. Ну, хаця б мяч ужо забралі ў саперніка. Ужо штосьці у выглядзе зараз у выніку вось гэтая атака выгляд ніякі не прыняла. Хаця, канечне, гэтага б хацелася мясцовым заўзятарам. Ну, тут, ведаеце, крыху на трыбунах Спартака ёсць народу, і гэта не можа не ўсцешваць. Зараз раіцца з адным са сваіх памочнікаў Александр Валацько і Владзіслаў Кавалёў пад 77 нумарам. Вось, бачым, з'явіцца на футбольным полі футбаліст 2005 года нараджэння. Момант! Выскакнуў з ворот Матвей Сухаренко. Сутыкаецца ён з Арсеніем Чапоўскім, а былы гулец Гомеля мяч накіроўвае вышэй ворот. Вось ён момант. Ось так. Ну, не забіваў Мінск шмат у першым тайме. Тут любая памылка каля сваіх ворот можа, канечне, вельмі сур'ёзную цану мець. Яшчэ раз глядзім. Ох, вось гэта гульня ад Абдулакабі. Ну, в прынцыпе, згуляў 88 нумар. Ну, вельмі неразважліва, не разлічыў ён гэтую перадачу, моц яе на галкіпера. Ну, Арсеній Чапоўскі, в прынцыпе, мог пакараць саперніка за такія дзеянні неабдуманыя. Ну што, замест Уладзіслава Давыдова выходзіць на футбольнае поле яго цёзка Кавалёў. На 53-й хвіліне гэта адбываецца. Хуценька замена праводзіцца. Зноў-такі з тае прычыны, што цяпер ужо на гэтую замену выдаткоўваецца няшмат часу. Хуценька ўсё у нас адбылося, лічаныя імгненні проста. Выйшаў за межы поля Владзіслаў Давыдаў, но там, дзе і належна, з'явіўся на ім Кавалёў. Паглядзім, што ў яго атрымаецца. Ох, які момант зараз. Зноў непаразуменне ад Паўла Прышывалкі і Сямёна Шасцілоўскага. Гэта балазе, што мяч пайшоў на нагу галкіпера, то яго адбіў у бок. Калі пайшоў ён туды, пакаціўся б у бок ворот, невядома, чым бы тут усё скончылася.
Абена гуляе на Мігдаленка. Але мяч да Арсенія не дайшоў. Салановіч. Кароткі пас на Козлова і назад на Міканорова. Ну, у прынцыпе, гэта ўсе замены, абедзве, дакладней, якія зрабіў Александр Володько. Накіраванне, конечно, на ўзмацненне атакі. Тут, у прынцыпе, Амерыку я не адкрываю, калі так кажу. Але так ёсць. Арсеній Ачарповскі гэта форвард, як і Александр Шведчыкаў. Трэба забіваць, хочацца працягваць барацьбу Белшыня. Тут справа Віхроў. Побач з ім Абена, Віхроў назад, Салановіч. Салановіч яшчэ глыбей туды ўніз на Юрыя Козлова. Адгуляўся той з Міканоровым. Пазіцыйны наступ бабруйскай каманды. А што далей? Далей мяч да Русенчыка даводзіцца. То ідзе ў штрафную пляцоўку. Русенчык забівае, трэба ў бліжні вугал. Б'е і не трапляе 8 нумар. А як іх упусцілі там? Як гэта сталася магчымым? Не ведаю. Ну і не здарма зараз калегі акцэнтуюць увагу на Руслане Хадаркевіча. Яшчэ вось гэты вось спурт ад Шведчыкова хочацца паглядзець. Ну, ён прайшоў тут у барацьбе адразу Ксенофонтова, а потым і Артёма Сокола. Ну як жа пусцілі? А калі б у бліжні ўгол патрапіў Владзіслаў Русенчык? Але ўсё ж такі ускалыхнуў ён толькі сетку з вонкавага боку. Гэта не тое, што Белшыне патрэбна, ёй трэба галы. Шведчыка, мяч прымае там на левым фланзе, адкрываецца Салановіч справа, ну і даводзіць мяч да капітана. Козлов, забяганне робіць Шведчыка, ну і вось так. Вельмі, в прынцыпе, па задуме няблага, нават элегантна, я б так, напэўна, сказаў, згуляў Юра Козлов, але хуткасці не хапіла Шведчыкаву, хаця ён толькі-толькі на полі з'явіўся пасля перапынку. Ідзе ў нас ужо 56-я хвіліна, нават яна сканчваецца. Па-ранейшаму 1-0 мы побачылі хуткі гол на 6-й хвіліне. І ўсё пасля гэтага. Сухаренко. Ну, каб проста потым ужо... Ну, так, па-руску, да, скажу, сакрушалася мінская каманда, калі там давядзецца ёй, ну, можа быць так, да? Так скласціся, прапусціць, і потым думае, чаму ж не забівалі свае моманты. Мы ў першым тайме. Іх было дастаткова, каб, у прынцыпе, ўсё вырашыць ужо першыя 45 хвілін. Момант! Удар па воротах, прышывалка выратоўвае. Да, яшчэ адна магчымасць зараз. Ну і, в прынцыпе, неблагая была ў Мінска. 2-0, калі б атрымалася зрабіць лік, канешне, гэта была б добрая навіна. Ну што, яшчэ замену? Юрыя Козлова мяняе Павел Селязнёў. Гэта адбываецца на 58-й хвіліне. Ага, да, у нас все ж таки была замена ў Мінска, а вось я яе не заўважу. Хаця казаў, што чакаю на футбольным полі Александра Макася, ну і ён якраз такі і меў гэты самы момант. Мог забіць зараз другі гол сваёй каманды. Ну і на футбольным полі не заўважаю Ілю Дубінца. Яго якраз такі і Макась і замяніў у перапынку. Глядзім далей. Салановіч. Падае ён. Мігдаленак правілы парушыў. Ну а нам, конечно, хацелася б яшчэ раз вось той самы момант, калі пагражаў варотам Паўла Прышывалкі Александр Макась паглядзець. Ну, может быть, у наступнай паўзе, пакуль атака развіваецца. Белшыны, перадача ў штрафную. І Віхроў б'е, аднак занадта высока мяч адпраўляе ён. Туды вось, нават за стадыён, за табло. Гэта ўжо такое архаічнае, але такое роднае ўсім бабруйскім заўзятарам мяч туды. Паляцеў пасля гэтага удара 17-го нумара. Матвей Сухаренко.
так, ёсць страты, я казаў пра Белшыны, футбалістаў, якія ўжо не ў камандзе. Галкіпер Ешчанка, абаронца Джихунпак з паўднёвай Карэі, ну і Владзіслава Варакса, канешне, мы не забудзем, які зараз абараняе колеры барысаўскага БТ і прадстаўляе Беларусь на міжнароднай арэне ў лізе канферэнцыі. Няблага гэта робіць таксама. Ён прыйшоў Барысаў з Мінска. Гэта вось тыя футбалісты, якіх не далічыўся Арцём Чалядзінскі. Ну і пра маладога Захара Драчова таксама вы ведаеце вось тую гісторыю, якая тут, канешне, навяла шораху вельмі сур'ёзна пасля слову Арцёма Чалядзінскага. Самавольна пакінуў клуб гэты футбаліст. Ну, так, канешне, рабіць мужчынам, прафесіяналам ніяк нельга. Я думаю, што павінны былі прыслухацца усе маладзёны, усе спартсмены, у якіх, можа быць, дзесьці такія думкі праскоквалі. Ну, часта гэта, канешне, я тут згодны з Арцёмам Віктаровичам, такія сітуацыі адбываюцца з-за таго, што ціснуць на футбалістаў іх агенты. Віхроў падае 17 нумар, тут парушэння правіл не было. Бена на Макася. А Макась можа прыдумаць. Гэта ўжо вопытны форвард, толькі прайсці зараз Міканорова яму не пашчасціла. Русенчык налево гуляе. Лазараў. Зноў Русенчык. Ну, шукае свае моманты. Белшына, аднак, адшукаць іх ніяк не можа. Ну, у прынцыпе, што мы пабачылі вось за тыя хвіліны другога тайму? Толькі той самы спорт, калі рвануў штрафную пляцоўку, Владзіслаў Русенчык прабіў бліжні вугал, не патрапіў. Всё, больш нічога ўзгадаць не даводзіцца. Ну, можа быць, зараз Салановіч глядзіць наперад. Чакае, он і забягае зараз Павел Селезнёў. Прастрэл робіць 5-й нумар, зарабіў вуглавы для сваёй каманды. Футбаліст такі не даў. Памятаем, выйшаў на поле замест Юрыя Козлова. Яшчэ раз давайте паглядзім, што тут ось не парушаў правілы. Ну, сапраўды, Фелікс Абена тут уже проста імкнуўся так гэтым сваім падзеннем паўплываць на рашэнне Евгена Есіновіча. Футбаліст Белшына, гэта удар па воротах, трэба было забіваць зараз. Ну, вось яна магчымасць. Ну, проста 100%, 1000% у Белшыны, але не. Мяч пасля гэтага вельмі шчыльнага удара галавой прыходзіцца міма створа ворот. І хто ж у нас прабіваў? Мне так падаецца, што гэта Мікіта Міканораў быў нават. Другі нумар ці Селезнёў ўсё ж такі. Так, ну, можа быць, гэты паўтор. Да, гэта быў Міканораў. А калі б зараз цэнтр ДФ Белшыны забіў, атрымліваецца, што з антыгероя мог і ў героя пераабразіцца. І калі ласка, ўсё ж такі Белшына забівае. 1-1 лік робіцца. Ну, ёсць дзве запар атакі, адна з якіх становіцца выніковай. Мы пабачылі, ну, што не атрымалася у Мікіты Міканорава, то, ну, проста вельмі элегантна зрабіў. Я так разумею, што гэта той самы Александр Шведчыкаў, які выйшаў на замену. 9-й нумар. Забіў ён 4 разы ў вароты Вікторыі з Марынай Горкі. Ну і сёння ён таксама з футбольнага поля без гола не сыдзе. І хто ж гэты гол прыдумаў? Адпаведна, гэта былі Арсеній Чапоўскі, які прабіў Сухаренко мяч, парыраваў роўна на нагу Александра Шведчыкава. Ну што, можам сказаць, што замены Александра Валацько спрацавалі. А між іншым, Арцём Чалядзінскі візаві Валацько, гэта лідар па колькасці плённых замен у чэмпіянаце Беларусі 2026. Вось пасля гэтых замен 9 галоў правялі футбалісты. Ну, вось цяпер тым самым можа пахваліцца, ну, не тым самым, канешне, зараз, вось калі Белшыне удалося на 62-й хвіліне аднавіць раўнавагу, ну, вось гэтым можа пахваліцца плённымі заменамі Александр Валацько. І Чапоўскі з'явіўся на полі з лавы запасных, ну і Шведчыкаў. Гэта адбылося адразу ж пасля перапынку. Гэта фол.
Владислава Русенчыка. Ох, і што, гэта удар па варотах нават. Вось так. З далёкай адлегласці было вырашана праверыць увагу і пільнасць Паўла Прышывалкі. Ну вось так, да. За ворот якраз гэта вельмі такі будзе красамоўны паўтор. Ну, а калі б ніжэй мяч прыйшоў, можа быць, мы б з вами побачили сапраўды класны гол. Макась забіваць трэба, Прышывалка. Мяч парыраваў, а потым ужо было становішча па-за гульнёй. Так, ідці ў момант удару. Я так разумею, запаліў там сцяжок Евген Клімовіч. Ён на тым фланзе у нас дапамагае Евгену Ясиновичу Александр Макась. Ну, трэба забіваць. Канешне, з такімі момантамі ён павінен абыходзіцца як належыць добраму форварду. Ну, зараз трэба, значыць, Паўла Прышывалку у шпагаце расцягнуўшыся, ён гэты удар парыраваў. Рыхтуецца замена, яшчэ адна у складзе Мінска. Другая, адпаведна. Вось толькі зараз тут... Да, могу сказаць, бачу, што Станіслав Матусевич па 24-м нумарам, гэты футболіст вельмі малады, 2008 года нараджэння, выйдзе на поле. Ну, маладзёнам таксама трэба гульнявая практыка, тым болей, калі у саперніках калектыву вышэйшай лігі. Так што ідзе, нават пры такім ліку на табло 1-1 Артём Чалядзінскі на такую ракіроўку. Зараз даведаемся, каго заменіць Станіслав Матусевич. Эрнісаў. Не давёў ён все ж таки мяч да Кучынскага, яго перахапіў там той самы Владислав Ковалёў і адразу ж наперад, можа быць, паспяшаўся. А гэты тандем разумее, што яму трэба рабіць. Я пра Чапоўскага і пра Шведчыкова. Владислав Саланович, перадача кароткая, праходзіць на Шведчыкова. Супраць Шведчыкова Артём Сокол. Выціскае ён яго бліжэй да сярэдзіны поля. Шведчыков вымушаны вось так згуляць на Русенчыка. Русенчык налево. Лазараў падачу робіць. Выскокваюць там футболісты. Мяч завісае на штрафной пляцоўкай і забірае яго ў рукі Мацвей Сухаренко. Ну, в прынцыпе, дастаткова высокія. Што Руслан Хадаркевич, што Артём Сокол. Так што ў паветранай барацьбе тут, канешне, складана. Хаця і той жа Шведчыкаў неблагім ростам вылучаецца. Эрнісава мяняе Владислав Матусевич на 67-й хвіліне. Гэтая замена адбываецца. Ну, кыргызстанец, в прынцыпе, неблагі матч з пункту гледжання выкананага аб'ёму правёў і заўважны быў, у прынцыпе, вось у гэтых пазіцыйных наступах Мінска. Але так чамусьці больш запомніўся мне вось тым, што на яе правілы парушалі сапернікі. Ну, гэта таксама карысць. Абдулкабія на Мацвея Сухаренко гуляе, кароткая перадача, Хадаркевич, Кабія і парушаюцца правілы. Ну, навошта тут гэта рабіць, не вельмі я разумею. Ну, Павел Селязнёў згуляў менавіта так. Ну, каля чужой штрафной пляцоўкі, нават у ёй гэта лепш, чым каля сваёй. Ну, банальна, але гэта так. Да, 1-1. У нас ужо са стадыі 1/8 фінала БТР Кубка Беларусі можна рабіць адной камандзе 5 замен, а не 7, як гэта было раней. Ну, так што будзем, канешне, мы сачыць. Ужо 4 замены зрабіў Александр Валацько. Яшчэ адна і у яго ёсць. Прышывалка. Перадае прывітанне трэнерскаму штабу Мінска. Мігдалёнак. Ага, паказвае Евген Ясинович, што трэба мяч уводзіць там, дзе ён пакінуў межы поля. Так
што прымусіў ён футбаліста адысці некалькі крокаў назад. Ну і Мігдалёнак перадаверыў гэтую справу Артему Сокалу. Сокал далёка кідвае на Макася. Першы тут Русенчык. А за гэты мяч пазмагацца. Я думаў, ўсё ж такі здолее. Чапоўскі не, Кабе на Абену. Абена двихрова сыходзіць. Кароткая перадача на маладога Матусевіча. Галавой гуляе Салановіч. З абароны выходзіць складана. Б'е. З усей эмоцыі Владислав Салановіч трапляе ў Мігдалёнка, і гэта аут для Белшыны. Ну, задачу мінімум гэтая каманда на другі тайм выканала. Паглядзім, што будзе далей. Шмат свісткоў, канешне, шмат парушэнняў правіл. Ну, яшчэ раз кажу, у выніку нічыёй пасля асноўнага часу дадатковыя 2 таймы па 15 хвілін. А потым, магчыма, нават і серыя 11-метровых удараў. Ну, наконт праграмы гульнявой 1/8 фінала БТР Кубка Беларусі трэба сказаць, сёння яшчэ адразу 3 матчы пройдуць. О 16-й гадзіне Іслач і Баранавічы будуць адносіны высвятляць. А 18-й Гомель прыме Віцебск. Таксама гульня, якая заслугоўвае ўвагі заўзятараў і аматараў беларускага футбола. Ну і Тарпеда Белас будзе прымаць у жодзіне Днепр о 20-й гадзіне. Пачатак. Тут Абена збівае Салановіча. Вельмі неахайна гуляе, канешне, камерунец. Ну і што, зноў не цягнецца за карткай Евген Есіновіч. Ну, а мы, канешне, паўтор паглядзім. Ох, ну, тут абодва, в прынцыпе, ішлі на гэты мяч, рызыкуючы удалося атрымаць траўму. Ну, тут не пашчасціла ў выпадку Салановіч. Канешне, ну, такі момант, які, да, крыху так прымушае. Пашкадаваць футбалістаў. Ну, тут, конечно, тут рызыка траўмавацца пасля такіх падкатаў. Калі у яго ідуць адразу 2 футбалісты вельмі высока. Глядзім, штрафны удар, Салановіч, падача! Мяч пералятае ўсіх, ну і запускае яго туды, на бегавыя дарожкі. Вось гэты вось малады чалавек. Мігдалёнак. Ох, да. Зараз Бобруйск цісне. Бобруйск, канешне, ну, зусім іншы, чым быў у першым тайме, канешне. Ну, не сказаць, што зусім іншай стала каманда Александра Валацько, але больш, напэўна, упартая яна ўжо сябе паводзіць менавіта вось у канструяванні атак і пагроз варота Мацвея Сухарэнкі больш это абсалютна дакладна атрымліваецца у бабруйскіх гульцоў. Ну, а гэта яшчэ адзін фол. Вельмі, канешне, гульня і рвецца на вось гэтыя прамежкі часу паміж фаламі. Ну, тут, да, не па правілах згуляў, канешне, на Александры Ксенафонтаве Владислав Ковалёў. Сокал першы, Фелікса Б. А, это Абдулкабія, так быў. І адразу ж на Мігдалёнка. Ну і спакойна супраць Макася гуляе Семен Шасцілоўскі. Паказвае зараз 44-й нумар бабруйскай каманды. Крыху вышэй падымаемся. Паплечнікі. Ну, ведаеце, в прынцыпе, можа
выдатна згуляць у вось канкрэтна ўзятым эпізодзе Семён Шасцілоўскі, і мы памятаем гэтыя эпізоды і ў матчах за Сальгорскі Шахцёр, і тут у Бабруйска можа просто штосьці такое выдаць, што ніякай крытыцы просто не падвергнеш. Вось такі нестабільны, канешне, абаронца Семён Шасцілоўскі, іншага у Бабруйску просто няма. Салановіч, а гэта мясцовы футбаліст, нездарма ён капітан, і, напэўна, здраджваць не мае намеру бабруйскаму клубу. Яшчэ там замены рыхтуюцца. Прамільгнуў зараз Юрый Лакашоў, адзін з памочнікаў Артёма Чалядзінскага на нашых экранах. Так што яшчэ будзе ракіроўка. Усяго толькі іх дзве было трэнерскім штабам гараджан зроблена. Макась і Матусевіч выйшлі на поле. Гуляць застаецца крыху болей за чвэрць гадзіны асноўнага часу. А я, памятаеце, казаў, што цяпер, вось калі лік у нас 1-1, каментатар, можа быць, і нават насурочыў, што могуць успамінаць свае моманты першага тайму футбалісты Мінска і думаць. Чаму яны так момантамі і засталіся? Часу на шкадаванне няма. Трэба гуляць, трэба змагацца далей. Канешне, сёння ні пра які лік 5-1 не можа быць і справы. Рыхтуецца з'явіцца на футбольным полі Канстантин Маліцкі пад 33-м нумарам і Уладзіслаў Яцкевіч. Гэта футбалісты, в прынцыпе, якія могуць абодва згуляць латэралямі. В прынцыпе, нічога асаблівага няма, калі Яцкевіч зойме месца аднаго з цэнтр-дэфу. Ён таксама мае вось такую опцыю. Так што паглядзім, каго менавіта заменіць Яцкевіч і Маліцкі. Тут барацьба была каля бакавой лініі. Мяч дастаецца у рэшце-рэшт бабруйчанам. Валацько. Літаральна проста у ручным рэжыме зараз кіруе сваімі футбалістамі. Салановіч, кароткі пас на Шведчыкава. Салановіч і перавод на супрацьлеглы фланг. Там Даніл Лазараў на Кавалёва. Кавалёў супраць дваіх пайшоў, супраць траіх нават. Спатыкнуўся урэшце-рэшт на Абдуле Кабі. Гэта удар здалёк і вельмі недакладны. Што ж, праваджаем мы з поля Арсенія Мігдалёнка, аўтара першага гола у нашым матчы. Замест яго выходзіць Уладзіслаў Яцкевіч. На пазіцыю латэраля Уладзіслаў адпраўляецца злева, будзе дзейнічаць. Адпаведна, замест Кучынскага. Так, сапраўды выходзіць Канстантин Маліцкі. То есть свае вось гэтыя крылы на флангах замяняе на 77-й хвіліне Артём Чалядзінскі. Больш дынамікі гэта павінна дадаць, канешне, гульні атакуючай на флангах Мінску. Паглядзім, ці так яно адбудзецца. Мяч выбівае на чужую палову Мацвей Сукаренко. Там барацьба. І аут. Усяго толькі для Мінска. Да, казаў я пра тое, што вось у гульні з Магілёўскім Дняпром у чэмпіянаце Александр Макась за Мінск забіў свой 30-й гол. Маецца на ўвазе толькі БТР вышэйшая ліга. А ўвогуле у элітным дывізіёне беларускага футболу гэты гол для Александра Макася стаў 70-м. Вялікі дзякуй галоўнаму футбольнаму архівісту Сергею Ташкевічу за гэтую інфармацыю. Сёння мы галоў таксама чакаем ад Александра Макася. У яго ўжо былі магчымасці. Але магчымасцямі яны толькі і засталіся. 4 замены зрабіў Чалядзінскі, столькі ж адпаведна Александр Валацько. Можа быць, у праекце на тое, што трэба будзе
трэба будзе гуляць яшчэ і дадатковы час. Вось сваёй гэтай апошняй опцыі трэнеры пакуль што і не карыстаюцца. Сокал, перавод занадта моцны на Ксенофонтова, аднак ось Александр зараз падзякаў партнёру свайму па камандзе. Владислав Ковалёў кінуў на Чапоўскага. Ну вось он тут па фланзе можа прабегчыся. Шведчыка, мяч прымае ў адзін дотык, няблага падае Арсеній Чапоўскі. Пенальці, не пенальці. Вельмі ўпэўнена Еўген Есіновіч ось так развёў рукі ў бакі, даючы зразумець, што свісцець ён тут не намераны. Ну што ж, на паўторы хацелася б, канешне, глянуць гэты эпізод, і такая магчымасць у нас ёсць. Дзякуй калегам. Ну вось так. Ну, конечно. Ну, может быть, крышечку так на плечо, руку Абдулкабе і паклаў зараз Арсенію Чапоўскаму. Аднак, ну, паглядзіце, як падаў Арсеній. Ну, так, пасля парушэння правіла, асабліва, калі цябе атакуюць ззаду, конечно, не падаюць. Гэта нейкі не пенальці. Еўген Есіновіч сваю справу ведае. Ну, мне падаецца, ён сёння бездакорна сваю работу выконвае. Роўна 10 хвілін асноўнага часу да заканчэння гэтай гульні. Можа быць, все у нас абмяжуецца і толькі вось гэтымі двума таймамі. Паглядзім, гуляе назад Міканораў, прышывалка. Першы на гэтым мячы Абдулкабе, Шасцілоўскі. І набірае хуткасць Русенчык. Перадача, удар па воротах у бліжні вугал, міма. Міма ўсё ж такі прабівае у гэтым эпізодзе 9-й нумар. Ён уже сёння забіў, я нагадваю, на 62-й хвіліне. Ну і вось он так, з левай нагі, калі б трапіў у бліжні вугал, вось што было б. Ну і перадачу ад Русенчыка таксама давайце тут адзначым. Гэта звязка былых футбалістаў Батэ. Таксама працуе адпаведна. Тобто у гэтым кантэксце, канешне, Чапоўскага і Шведчыкава перш за ўсё трэба узгадваць. Ну што ж, яшчэ адзін штрафны. Робіць такі вось перавод Маказь. Ну так, канешне, Шасцілоўскі яго за цішотку цягнуў. Сокал не вырашыў гуляць на Сухаренку, упэўнены ў сабе капітан Мінска, і на Алексіевіча. Ну ось. А ветэрана не мяняе Артем Чалядзінскі в такім матчы. Дае яму пэўны час, ну і неблагі. Ну, в прынцыпе, пасля траўмы ўсё ж такі разлік ёсць на Ілью, як на футбаліста, які вядзе сваю каманду наперад у разрэзе другого круга чэмпіяната Беларусі. Так што яму, конечно, трэба кандыцыі гульнявыя набіраць. І, конечно, лепш за ўсё гэта рабіць у афіцыйных матчах. 8 хвілін. Ну, я не думаю, па шчырасці, што пагадзіліся каманды на нічыю асноўны час. Все ж таки па гэтай спёцы, ну так, градусаў можа быць 25, па 28 у Бабруйску сёння, ну не так комфортна. Яшчэ і паўгадзіны дадатковыя правесці. Абена, першая жоўтая картка, ну тут ужо, як кажуць в такіх выпадках, па сукупнасці вырашыў, што прыйшоў час Фелікса, Еўген Есіновіч і жоўтую картку яму прад'явіў. За гэты фол на Паўле Селязнёве. Ну што, можа быць стандарт вырашыць усё ў гэтай гульні. Давайте яшчэ раз паглядзім. Ну так, развярнуў саперніка Павел Селязнёў, ну і вось так прыхопліваў за рукі камерунец беларуса. Каля мяча. Адзінаасобна Владислав Саланович. Ну, бить, конечно, з гэтай пазіцыі не будзе капітан бабруйскай каманды. Гэта зразумела. Хутчэй за ўсё пойдзе падача, а можа быць штосьці нават больш хітрае. Ну, тут побач з ім таксама знаходзіцца побач з Салановічам Владислав Ковалёў. Можна паспрабаваць яму
мяч аддаць, а той стрэліць з больш выгоднага становішча. Не, ўсё ж такі мяккая падача ад Салановіча. Удар па воротах. Сухаренко з-пад папярэчыны гэты мяч выцягвае вуглавы для Белшыны. Ну і усцешаная бабруйская публіка. Вось такой гульні яна чакала ад сваёй каманды. А гэта Мацвей Сухаренко. Ну, ён і павінен быў зараз, конечно, з гэтым мячом спраўляцца. Все ж таки ён пайшоў не ў вугал, а проста над галкіперам. Тут патрабавалася рэакцыю прадэманстраваць галкіперу моладзевай зборнай. Ну што ж, а цяпер Владзіслаў Салановіч каля мяча. Гэта ўжо вуглавы, іншы стандарт. І падача, і яшчэ удар. Ці гэта не удар? Не, конечно, гэта не удар, тому што Руслан Гадаркевич тут першы на мячы быў. Гэта нам паўтор паказваюць, хто ж там выскакнуў вышэй за ўсіх. Ну, складана, конечно, тут гэта ўсё зразумець, пабачыць. Но тым не менш, момант быў неблагі у бабруйскага клуба. Яцкевич змяшчаецца крыху бліжэй да цэнтру, ну яго тут спынілі. Спынілі своечасова. Ілля Віхров гэта зрабіў. Салановіч, супраць яго Матусевіч і гуляе назад капітан. Міканораў. Валер Домскі, а што ж я пра Мінск такога нагаварыў, што вы мне раіце супакоіцца? Ну, па шчырасці, вось, мне так падаецца, што больш такіх, можа быць, даволі рэзкіх слоў я сказаў на адрас Белшыны і футбалістаў гэтай каманды. Ну, па шчырасці, Валер, вас не разумею. Калі можаце, то удакладніце, калі ласка, ну, гэты свой пасыл у каментарах. Ну, не мог я на яго не звярнуць увагу. На сыходзе ўжо 86-я хвіліна. Мацвей Сухаренко. Герой мінулага моманту. Мяч усталёвае, спакойна. Ну і што, пятую ўсё ж такі замену скарыстоўвае Артём Чалядзінскі. Выходзіць на поле Уладзіслаў Малюцін. Таксама даволі яшчэ малады футбаліст, 2005 года нараджэння. Мяняе ён Фелікса Абену. Ну, Абена зусім нядаўна жоўтую картку перад сабой пабачыў, таму каб вось мінімізаваць рызыку застацца ў меншасці, канешне, Артём Чалядзінскі такое рашэнне і прымае. Я яго абсалютна разумею. Я думаю, як і вы, паважаныя сябры. Аут для бабруйскага клуба. Уладзіслаў Кавалёў кідвае ўздоўж бакавой лініі. Ну і вось такі перавод пайшоў на Салановіча. Ад Шведчыкава. Я ўсё верна тут разгледзеў, но Салановіч Яцкевіч не пусціў да варот, і Салановіч у сваю чаргу правілы парушыў. А чаму зараз капітан Белшыны спрачаецца з Віктором Фаміным? Няўжо тут іншае рашэнне маглі прыняць арбітры, ўзяць бок бабруйскага капітана? Не, канешне, проста скасіў з ног Владзіслава. Ага, а вось і не. Слухайце, так, бяру свае словы назад. Тут, канешне, справакаваў Яцкевіч на такое рашэнне. Я цяпер, вось калі ўжо паўтор ёсць, тады ўжо магу зрабіць выснову абсалютна слушную. Тут, конечно, не варта было гульню спыняць. Так што так, памылачка ад арбітраў. Ну і за акторскае майстэрства Уладзіславу Яцкевічу кажам брава. Глядзім далей. Канец гульні. Канец асноўнага часу трэба ўсё ж такі так менавіта казаць, таму што у выпадку нічыі гульня працягнецца. А Чапоўскі
Ачаповский. Короткая передача, перерывая ее Руслан Ходоркевич. Ходоркевич на Малютина. І вось так гуляе Матусевич, Малютин. Ну вось, гэта маладосць, маладыя гульцы Мінска. Падача ад Малютина. Туды ў штрафную, Яцкевич на падборы першы. Будзе удар па воротах, трапляе ў саперніка Ксенофонтаў. Маліцкі, Малютин, тут і забытацца нядоўга. Ага, вось у чым справа, што шмат Мінску, а пра Белшыну нічога. Ну, чаму ж, Валер? Пэўныя рэчы, таксама я казаў, ну вось па шчырасці была ў мяне думка, што трэба пра спыненне сваіх працоўных абавязкаў Александрам Лісоўскім сказаць. Ну, клуб, і ў прыватнасці кіраўніцтва, канешне, ніяк гэта рашэнне не каментавала, а вось чытаў я каментары ў сацыяльных сетках клуба і, канешне, хацелі б заўзятары Белшыны ўсё ж такі пачуць, чаму ж вось такое рашэнне было прынятае кіраўніцтвам. Ну, гэтага ніхто пакуль не дачакаўся. Ну, каманда ідзе на 14-м месцы. Гэта зона вылету БТР вышэйшай лігі. 11 ачкоў пасля 14 матча. Удар па воротах. Ну і што? Гэта перамога Мінска ў асноўны час, напэўна. Забівае Владзіслаў Малюцін. А пра што я вам казаў, сябры? Казаў, што Чалядзінскі-то ведае, каго на замены выпускаць. І вось ён выпусціў. Ён выпусціў Малюціна, і той забівае ўжо ў кампенсаваны час. Да, і робіць лік 2-1. Усё ж такі, ну, можа быць, там кампенсаваны было мінімум 2 хвіліны. І вось на першай Малюцін ўсё ж такі засмуціў Паўла Прышывалку вось такім ударам. З праходам справа, там трэба глядзець, хто стаў аўтарам гэтай галявой перадачы. Канешне, ўсё было зроблена вельмі і вельмі пісьменна. Ну што ж, яшчэ ёсць пэўныя імгненні, хаця іх не так шмат у Белшыны, каб ўсё ж такі выратавацца і перавесці гульню ў дадатковы час. Вось ці атрымаецца, гэта, канешне, момант. Вось зараз трэба было забіваць. Трэба было забіваць Владзіслаў Кавалёў. Ну што, дасведчанасці, досведу не хапіла вось выступленняў на такім узроўні. Усё ж такі гулец яшчэ вельмі малады. Вось гэты 77-й нумар, давайте яшчэ раз глядзець. Ну, гэта шанец быў, гэта шанец. Хапіўся там за галаву адразу. Паспеў ее заўважыць Александр Валацько. Да, яго каманда все ж таки выдатны другі тайм правяла, але рызыкуе саступіць ужо у 1/8 фінала са шляху барацьбы за Кубак Беларусі. Тут становішча па-за гульнёй. Ну, колькі там яшчэ імгненняў? Ужо ў нас 3-я хвіліна кампенсаваная пашла. Саланович. Яшчэ одну атаку Ясінович, я думаю, павінен зараз даць правесці. Падае тут вось у гэтую яміну з пяском для скокаў у длину. Александр Шведчиков, да, простреліць яму тут не далі. Ну, я думаю, што пасля гэтага выносу ад Мацвея Сухарэнкі павінен свісток даць Евген Ясінович. Да, гэта цікава, канешне, цікава, што ўжо кампенсаваны час ўсё ж такі давялося зрабіць Владзіславу Малюціну тое, што ад яго чакалі. Ну і ведаеце, такая цікавая рэч, што паўтараецца, в прынцыпе, сцэнар той самай гульні ў Магілёве у чэмпіянаце Беларусі. Мінск саступаў 0-1, а потым у канцы забіўся. Што тады канцы двойчы забіла каманда Арцёма Чалядзінскага. Сёння гэта зрабіла ўжо кампенсаваны час Владзіслаў Малюцін. Стаў аўтарам вырашальнага пераможнага гола.
сваёй каманды. Вось у вароты Паўла Прышывалкі. Такім чынам Мінск крочыць далей, становіцца першым чвэрцьфіналістам БТР Кубка Беларусі сезона 26-27. Белшыня мы кажам дзякуй за выступленне. На 6-й хвіліне памятаем мігдалёнак з перадачы Кучынскага зрабіў лік 1-0 на карысць Мінска. На 62-й хвіліне прабіў па варотах Арсеній Чапоўскі, дабіў мяч ужо ў вольныя вароты пасля сейва Сухаренкі, канешне ж, Александр Шведчыкаў. Ну і Владзіслаў Малюцін у самым канцы гульні, атрымаўшы мяч пасля атакі, якая прайшла правым флангам у сэрцы штрафной пляцоўкі. Ну, ужо ніхто яму там не перашкаджаў і перагуляў ён даволі спакойна, дарэчы, Паўла Прышывалку. Ну, вось гэта нам гол Шведчыкава калегі дэманструюць, і, безумоўна, пабачым мы і пераможны гол Мінска. Да. Хочется сказаць дзякуй, канешне, Белшыне і адзначыць другі тайм. І вось гэтых гульцоў, якія абодва выйшлі на поле і сваю справу зрабілі няблага. Я так зразумеў, што Канстанцін Маліцкі асіставаў Владзіславу Малюціну. Вось так, два хлопцы з прозвішчам на літару М забілі. Такім чынам, Мінск 2, Белшына 1. Андрей Леня для вас гэтую гульню з задавальненнем каментаваў. Сябры, ўсяго добрага, беражыце сябе і сачыце за матчамі БТР Кубка Беларусі. Вовочка, ну чуть-чуть.